Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-білоруську. Сезон NBA 2023-2024 нарешті скончений. Як, до речі, скончається і перший сезон гэтага проекту. У його апошнім випуску я вам розповяду, як пройшов сьогодні фінал NBA і хто зрабіўся новым чэмпіёнам. Ну што, пагнали! Першая гульня амаль поўнасцю прайшла пад знакам канюшыны. Бостон рабіў, што хацеў. І ў атацы, і асабліва ў абароне. Першую палову Celtics выйгралі з розніцай у плюс 21, а падчас другой чвэрці увогуле лідзіравалі ў адзін з момантаў у плюс 29. Адным са стваральнікаў такога гандыкапу зрабіўся павярнуўшыся пасля амаль палутарамесячнай адсутнасці цэнтравы Бостона Крыстапс Парзінгіс. Выйшаўшы з лавы запасных, латыш адразу паказаў, наколькі ён сумаваў па NBA. У першай палове матчу Парзінгіс набраў 18 ачкоў і, нібы адчуўшы сябе Ніколай Йокічам, паказаў ашаламляльную рэалізацыю кідкоў. 7 з 9 з гульні, у тым ліку 2 з 3 трохачковых. Таксама пацвердзіў тое, што недарма атрымаў узнагароду MVP фінала ўсходняй канферэнцыі і Джейлен Браун. Ён правёў, на мой погляд, адну з найлепшых гульняў у гэтым сезоне на дадзены момант у плане абароны. На рахунку Джейлена было 6 падбораў, 3 перахопы, 3 блокшоты і выкшталцонныя абаронныя высілкі 1 на 1 супраць гульцоў Мэверікс. А вось Далласу не давалася нічога. Амаль кожнае набранае імі ачко – гэта вынік індывідуальнай працы, бо Celtics перакрылі ім усе магчымасці весці камандную гульню. Найяскравейшы прыклад гэтаму – тое, што гульцы Бостону ў гэтым матчы зрабілі 9 блокшотаў, то бок роўна столькі ж, колькі Мэверікс усёй камандай аддалі результатыўных перадач. Звычайна, адзін Дончыч за гульню робіць плюс-мінус столькі асістаў. Дарэчы, на рахунку лукі, менавіта ў гэтым матчы, ён быў усяго адзін. Карацей, у гэтай гульні кельты цалкам знішчылі тэхасцаў. Разгром з рахункам 107-89 і 1-0 у серыі на карысць Бостону. Другую гульню абедзве каманды вырашылі правесці ад абароны. Даллас, напрыклад, зрабіў працу над памылкамі і даволі эфектыўна перакрыў Бостону трохачковую дугу, што бачна па адсотку рэалізацыі апошнім дальніх кідкоў – 10 з 39. Але і Celtics зусім не адставалі ад суперніка ў абарончай гульні. Адныя толькі 10 перахопаў за матч кажуць самі за сябе. Пры такой гульні ў абароне, што адным, што іншым, было вельмі цяжка разгарнуць свае атакуючыя моцы. Так, Кайры Ірвінг з Мэверікс у гэтым матчы набраў ачкоў менш, чым выканаў кідкоў. Іх ён зрабіў 18, з якіх, дарэчы, патрапіў толькі 7, а набраў за матч усяго 16 ачкоў. Дарэчы, у першай гульні сітуацыя была схожая. А адзін з лідараў атакі Бостону Джейсон Тейтум, нягледзячы на амаль трыпл-дабл у гэтай гульні, таксама паказаў жудасную рэалізацыю, зрабіўшы толькі 6 са сваіх 22 кідкоў.
сапраўднай жа зоркай гэтага матчу зрабіўся Джру Холідэй. Гэта ягоная шыкоўная абарона з'ядала амаль усе атакуючыя высілкі Даласу, а ягоны моцны атакуючы перформанс быў амаль выкшталцоным. Джру набраў 26 ачкоў, найлепшы атакуючы паказчык Селтикс у гэтым матчы, пры гэтым паказаўшы выключную для гэтай гульні рэалізацыю амаль 80%. Лука Дончыч біўся бы звер, але вось атрымлівалася ў яго не ўсё. У гэтым матчы ён аформіў трыпл-дабл, 32 ачкі, 11 падбораў і столькі ж перадач, а таксама зрабіў 4 перахопы. І пры гэтым ён дапусціў 8 страт мяча, больш за палову ўсіх страт Мэверікс. Апроч гэтага, ён яўна пакутаваў пры выкананні штрафных кідкоў, рэалізаваўшы толькі 4 з 8. Як сказаў сам Лука на пасляматчавай прэс-канферэнцыі, мае страты і промахі каштавалі нам гульні. Я з ім у гэтым не зусім згодны. Бо, на мой погляд, далёка не найлепшы перформанс Мэўс на дузе, на лініі штрафных, ды і агулам у наборы ачкоў таксама не трэба скідаць з рахункаў. Але маем, што маем. А маем мы невялікую перавагу Бостону 105-98, 2-0 у серыі на карысць Селтикс і пераезд фіналу ў Тэхас. Трэці матч зрабіўся чарговай арэльнай гульнёй гэтага плэй-оф. Далас пачаў бадзёра, шмат у чым дзякуючы падтрымцы дамашніх трыбун. Але ўжо да сярэдзіны першай чвэрці Бостон адаптаваўся да варожых умоў і Далас пачаў паціху сыпацца. І калі першую палову яны яшчэ правялі больш-менш роўна па ліку, то пачатак другой зрабіўся для іх вырашальным. Трэцюю чвэрць тэхасцы разгромна прайгралі. Прычым не толькі ўсёй камандзе Селтикс, але і асабіста іх зорнаму дуэту. Тэйтум і Браун у гэтай 12 хвілінцы набралі на дваіх больш ачкоў, чым увесь Далас разам. Тэхасцы вельмі не жадалі прайграваць, таму ў чацвёртай чвэрці вырашылі пазмагацца. І пачалі яе з рыўка 28, зменшыўшы разніцу ў ліку да 3 ачкоў. Але ўсё вырашыла часам залішняя эмацыйнасць Дончыча. За 4 хвіліны да канца асноўнага часу Лука пакінуў пляцоўку праз перабор фалоў. Дарэчы, у ягонай кар'еры падчас плэй-оф такое здарылася упершыню. Не тое, каб Дончыч выглядаў лідарам канкрэтна ў гэтым матчы, усё ж такі занадта дрэнную рэалізацыю кідкоў ён паказаў. Але ж па сутнасці лідарам ён з'яўляецца. І таму яго страта, відаць, канчаткова падкасіла Мэўс. Як вынік, перамога кельтаў 106-99, 3-0 у серыі на іх жа карысць, і ўсё гэта вельмі дрэнныя навіны для Даласа.